Дзіраўная – гэта аграгарадок у Стаўбцоўскім раёне Мінскай вобласці Беларусі, адміністрацыйны цэнтр Дзіраўнянскага сельсавета. Знаходзіцца ў 30 кіламетрах ад райцэнтра. Упершыню Дзіраўная згадваецца ў другой палове 15-га стагоддзя, як уладанне кашталяна Віленскага Сямёна Геды Голдавіча. У 1630-х годах тут быў пабудаваны касцёл, пры якім тягам 17-18 стагоддзяў дзейнічалі шпіталь і школа. У выніку другога падзелу Рэчы Паспалітай, што адбыўся ў 1793 годзе, Дзіраўная апынулася ў складзе Расійскай імперыі, у Ашмянскім павеце Віленскай губерні. У 1870-е гады ў мястэчку існавалі касцёл, капліца, дзве сінагогі, школа, багадзельня, бровар, 5 крамаў. Станам на 1880 год 34 двары, заездны двор, вінзавод, саладоўня, капліца, царкоўны прыход, вятрак, карчма. Паводле вынікаў перапісу 1897 года 125 двароў, 11 крам, гарбарня, аптэка, карчма. Згодна з Рыжскім мірным дагаворам ад 1921 года Дзіраўная апынулася ў складзе міжваеннай Польскай рэспублікі ў Стаўбцоўскім павеце Навагрудскага ваяводства. У 1939 годзе Дзіраўная ўвайшла ў БССР, дзе 12 кастрычніка 1940 года зрабілася цэнтрам Дзіраўнянскага сельсавета. Галоўнай славутасцю аграгарадка Дзіраўная з'яўляецца касцёл у небаўзяці Найсвяцейшай Дзевы Марыі. Доўгі час памылкова лічылася, што касцёл у вёсцы Дзіраўная быў пабудаваны як кальвінскі збор у 1590 годзе. Аднак на самай справе ён быў пабудаваны ў 1630-х годах, прычым адразу як касцёл. А ў 1590 годзе было толькі прынята рашэнне будаваць гэты храм і зробленыя першыя фундацыі. У любым выпадку гэта вельмі старадаўні храм, што і надае яму асаблівую каштоўнасць і прывабнасць у вачах турыстаў і падарожнікаў па Беларусі. Храм аднавежавы, прамавугольны ў плане з пяціграннай алтарнай часткай і прыбудаванымі да яе з бакоў прамавугольнымі сакрысціямі. Галоўны фасад вылучаны трох'яруснай вежай, увянчанай шатром. Ніжні ярус чатырохгранны, вуглы вежы ў ніжняй частцы – умацаваны контрфорсамі. Верхнія ярусы чатырохгранны і васьмігранны. Грані апрацаваны плоскімі арачнымі нішамі. Сцены асноўнага аб'ёму умацаваны контрфорсамі. Вокны паўцыркульныя, размешчаныя ў верхняй частцы сцен. Будынак перакрыты цыліндрычным скляпеннем на падпружных арках з распалубкамі над аконнымі праёмамі. Алтарная частка адкрываецца ў асноўнае памяшканне вялікім арачным праёмам. Бабінец і сакрысціі перакрыты крыжовымі скляпеннямі. У асноўным памяшканні над уваходам хоры, якія падтрымліваюцца чатырма калонамі. На хоры вядуць дзве бакавыя лесвіцы, размешчаныя ў тоўшчы сцен. Пад вокнамі плоскія арачныя нішы. У касцёле ў небаўзяці Найсвяцейшай Панны Марыі у аграгарадку Дзіраўная добра загаваўся арган. За выключэннем адзінкавых труб ён дайшоў да нашага часу ў цалкам аўтэнтычным стане. Майстра, які пабудаваў гэты арган, звалі Фрыдрых Вайсенборн з Якабштадта. На дзвярах арганнай шафы захаваўся аўтограф Фрыдрыха Вайсенборна з пазначэннем года 1900, адкуль і вынікае дата пабудовы інструмента. Фасад аргана з дэкаратыўнымі трубамі выкананы ў характэрным стылі для арганаў гэтага майстра, захаваўшыхся ў Латвіі і Літве.